Беларусы меней чым за сотні сабралі ўсю суму на арганізацыю развітання з пісьменніцаю Святланаю Курс і яе пахаванне. Збор на 6000 еўраў апублікавалі на платформе Байсол надоечы ўвечары, а ўжо сёння сабралі амаль 7000. Сям'я Святланы ўзяла крэдыт, каб правесці публічную цырымонію развітання з пісьменніцаю ў Варшаве, а потым рэпатрыяваць цела ў Беларусь, каб пахаваць Святлану на радзіме. Сабраныя праз Байсол грошы пайдуць на пагашэнне гэтага крэдыту. Святлана Курс, якую чытачы ведаюць як Еву Віжнавец, пайшла з жыцця 19 ліпеня. Ёй было 54. Апошні год Святлана змагалася з ракам, які выявілі на позняй стадыі, ужо з метастазамі. Святлана доўгі час займалася журналістыкай, а ў апошнія гады працавала ў Катынскім музеі з архівам ахвяраў рэпрэсіяў. Под псевдонімом Ева Віжнавец Святлана написала 2 кнігі: зборнік апавяданняў «Шлях дробнай сволачы» і роман «Па што ідзеш, воўча», які сама аўтарка называла балотнаю казкаю. Менавіта за гэтую кнігу Святлана атрымала літаратурную прэмію імя Ежы Гейдройца ў 2021. Роман стаў бестселлерам, які ўжо пераклалі на 10 моваў, а па матывах твору паставілі спектакль. Напрацоўкі ж да сваёй апошняй кнігі Святлана знішчыла перад смерцю. Развітанне з пісьменніцаю ў Варшаве адбудзецца ў нядзелю 26 ліпеня, а 14-й памінальная імша ў касцёле святога Александра на плошчы 3 крыжоў, а грамадзянская паніхіда о 15:30 у музеі вольнай Беларусі на вуліцы Фоксаль, 11. Прадстаўнік фонду Байсол Антось Жукаў з'явіўся ў нашай студыі. Антось, добрый вечар. Добрый вечар. Пачулі мы пра тое, што беларусы вельмі хутка зарганізаваліся і з дапамогай вашай платформы сабралі неабходную суму для развітання і пахавання пісьменніцы Святланы Курс. То бок бачым, такая беларуская еднасць за мяжой прынамсі тут жыве. Безумоўна, безумоўна. Гэта такая трагічная навіна, ведаеце, мы ўсяго год таму збіралі для спадарыні Святланы вялікі збор на яе лячэнне, але, на жаль, так здарылася, што гэта не дапамагло, і мы бачым проста вялізную салідарнасць. Мы толькі апублікавалі збор, і літаральна за ноч ён сабраўся. І мы бачым, што беларусы, яны любяць Святлану спадарню, яе творчасць, і я думаю, што яна будзе жыць у гэтай творчасці. Звычайна ў такіх сітуацыях да вас родныя звяртаюцца, ці вы ўсё ж такі падыходзіце з прапановай выходзіце да родных, што магчымы такі збор? Все залежыць ад сітуацыі. Калі мы ведаем, што, напрыклад, чалавек знаходзіцца, родныя знаходзяцца дзесьці за мяжой, яны ў бяспецы, тады мы можам прыйсці і звярнуцца, сказаць чалавеку, што так, мы можам адкрыць збор, ўсё ж такі такая медыйная вядомая асоба. Але калі мы ведаем, што чалавек знаходзіцца, прынамсі у нас няма інфармацыі, што чалавек знаходзіцца за мяжой, тады мы не можам прыходзіць да людзей, бо мы можам падставіць чалавека у пэўнай ступені, звязацца з ім, а ён, напрыклад, не ведаю, дзесьці ў турме знаходзіцца, ці нешта яшчэ здарылася. Все ж таки мы стараемся не быць такімі назойлівымі у тым сэнсе, каб не падставіць чалавека, які знаходзіцца ў Беларусі, бо любая супраца з намі, яна можа абярнуцца крымінальнай справай. Збор яшчэ працягваецца. Так, безумоўна, ён яшчэ адкрыты, таму заклікаем падтрымаць яго. І вот акурат, калі я заходзіла, было каля 7000, амаль 7000, напісана з запланаваных 6. Далей будзе планка павышацца, ці гэта ўжо як? Не, безумоўна, планка не будзе тут павышацца. Колькі беларусы хочуць сабраць, толькі мы збіраем. І все перадаецца родным? Так, безумоўна, все сродкі будуць перададзены родныя на развітанне. Антось, згадалі вы пра людзей рэпрэсаваных, пра людзей, якія таксама знаходзяцца і тут у замежжы, якім можна, скажам так, больш адкрыта, публічна збіраць дапамогу. Але ці ёсць такі водгук на нейкія таксама іншыя ініцыятывы? Як вы унутры каманды адчуваеце? Ці не згасае, ці няма такой, ведаеце, можа, нейкай стомленасці нават тут у дыяспары нашымі справамі? Безумоўна, пэўная такая стомленасць ёсць, так? Бо кожны дзень мы бачым рэпрэсіі, і так працуе псіхіка чалавека, што ты не можаш ужо так жа востра рэагаваць, як у першы раз. Але калі глядзець статыстычна, то кожны год беларусы збіраюць для іншых беларусаў на пляцоўцы Байсол каля 1 мільёна еўра. Гэта вялікая сума. І гэта вялізныя грошы, насамрэч. І мы бачым, што гэта сума не змяншаецца год ад году, таму я могу сказаць, што салідарнасць на лічбах, літаральна, якую можна падлічыць, яна не змяншаецца.
Калі ёсць цяжкасці альбо сітуацыі жыццёвыя балючыя, да вас звяртаюцца з радасцю, да вас прыходзяць на зборы? На жаль, наша пляцоўка гэта сумная звычайная гісторыя. Ўсё ж такі вельмі часта, як мы бачым, так, хтосьці памірае, вядомыя асобы і не вельмі вядомыя. Бываюць выпадкі, вось як зараз у нас ёсць на сайце збор, мама з 3 дзеткамі, і яе муж загінуў за Украіну. Ён быў добраахвотнікам. І яна з дзецьмі знаходзіцца ў Беларусі, на яе працягваюць ціснуць, нават пасля смерці мужа. Розныя гісторыі, і звычайна, на жаль, яны не самыя вясёлыя, але мы вельмі цешымся, калі збор закрыты, і, напрыклад, чалавеку атрымалася вылечыцца, ён пачынае некае новае жыццё. Вельмі часта бывае, што людзі просяць так не рыбку, а вуду. Яны просяць, напрыклад, быў у нас збор на электрасамакат, каб чалавек з абмежаванымі здольнасцямі мог працаваць у дастаўцы ежы. На сродак працы. Так, і ён зараз зарабляе гэтым. Ён сабраў на пляцоўцы у нас грошы, зарабляе і будуе сваё новае жыццё. Так як бы сама назва «Байсол», сол як салідарнасць, таму салідарнасць часта патрэбная, калі камусьці цяжка альбо дрэнна. Антось, некалькі гадоў таму мы досыць часта публічна чулі пра тое, што вось каманда «Байсол» дапамагла эвакуявацца гэтаму чалавеку, іншаму, некаму грамадскаму дзеячу, а часта, можа, і менш вядомай асобе, якую пераследуюць у Беларусі. Апошні час, здаецца, аж так няма такіх частых паведамленняў. У мяне пытанне, ці людзі з Беларусі яшчэ уцякаюць цяпер, вось, напрыклад, у краіны Еўрапейскага звязу, і ці тут патрэбная таксама дапамога «Байсол»? Гаворка менавіта пра такія вось, надзвычайныя ўцёкі, надзвычайныя абставіны. Безумоўна, патрэбная такая падтрымка, і да нас звяртаюцца людзі кожны дзень. Не было проста такіх як бы медыйных кейсаў, медыйных асобаў, якія б выязджалі з Беларусі, але такія запыты прыходзяць кожны дзень, бо мы бачым, што рэпрэсіі яны не змяншаюцца, яны робяцца хутчэй больш такімі скрытымі, улады пачынаюць хаваць гэтыя факты, блізкіх, родных запужваюць, каб яны пра гэта нікому не казалі. І таму гэта вельмі прыкра чуць, напрыклад, ад прадстаўнікоў польскіх, у тым ліку уладаў міграцыйных, што нібыта ў Беларусі змяншаецца. Вось, уласна, таксама хацеў гэта згадаць, бо мы ведаем, што польская бюракратыя, так бы мовіць, спінай паварочваецца да людзей, якія хочуць атрымаць статус уцекача альбо міжнародную абарону ў Польшчы. Статыстыка. У чэрвені 26-го году доля адмоваў у агульным ліку разгледжаных справаў дасягнула рэкордных 57,8%, больш за палову ўсіх кейсаў. Гавораць, што, маўляў, 20-й год быў даўно, гэтыя рэпрэсіі былі даўно, а вы кажаце, што вось дагэтуль людзі патрабуюць і дагэтуль вымушаныя пакідаць сваю бацькаўшчыну. Так, мы спрабуем зразумець, адкуль увогуле польскія міграцыйныя ўлады ўзялі такую інфармацыю, нібыта ў Беларусі змяншаюцца гэтыя рэпрэсіі. Прытым, што з высокіх трыбунаў заяўляецца пра салідарнасць з беларусамі. Безумоўна, і тут ёсць вось гэты некі дзіўны кантраст, так? Але ў любым выпадку Польша гэта прававая дзяржава, і заўсёды можна звярнуцца ў другую інстанцыю, у суд, і мы ведаем, што беларускія праваабарончыя арганізацыі яны будуць бараніць правы беларусаў і тут, у Польшчы. Але з іншага боку яшчэ паўстае пытанне, ці людзям, которые хочуць эвакуявацца, з'ехаць праз небяспеку з Беларусі, ці вы папярэджваеце, што яны могуць сутыкнуцца з такімі праблемамі? Безумоўна, мы ўсё абмяркоўваем з чалавекам перад выездам, тлумачым, што варта рабіць, чаго не варта рабіць ні ў якім выпадку. Таму людзі цалкам разумеюць, куды яны едуць і які ў нас план. Усё ж такі мы стараемся у меру нашых магчымасцей паінфармаваць чалавека пра наш шлях, і, але каб гэта было бяспечна, каб інфармацыя не ўцякла, напрыклад, да беларускіх сілавікоў. Тут, вось, вяртаючыся да пачатку нашай размовы і гэтага ўзроўню салідарнасці, ці мы, як беларуская дыяспара ў Польшчы, у краінах Еўрапейскага звязу, шырэй захаду, ці вы бачыце нейкія шляхі, як мы можам яшчэ больш дапамагчы нашым суайчыннікам, у тым ліку нашым суайчыннікам, якія вымушаныя уцякаць з Беларусі? У тым ліку для гэтага існуе наша пляцоўка «Байсол». Калі ласка, заходзьце на «Байсол», там вельмі шмат розных абсалютна гісторый, на мой погляд, вельмі кранальных, складаных, і гэтыя людзі сапраўды патрабуюць нашай дапамогі. Я сам
часто раблю донаты таксама ў байсол, таму калі ласка, звяртайцеся.